Шчыра кажучы, не ведаю, я не вельмі чакаў, што будзе такая сустрэча, мне паклікалі на меншы фармат, таму я так не рыхтаваўся ніяк да гэтай сустрэчы. Можа быць, вы мне прапануеце нейкую тэму ці там пытанне, а я ўжо далей сімправізую. Якую гульню мы зараз гуляем? И как нам выйти на выигрышный вариант? Ну, калі лічыць, што вайна гэта форма гульні, да? Ведаеце, вось слово гульня, яно не адпавядае сутнасці той з'явы, якая з'яўляецца, напэўна, асноўнай часткай культуры ўсёй. Да? Вось ёсць такая кніга Йохіма Хёйзінгі, голландскага філосафа, «Чалавек іграючы» або «Homo ludens». І вось там разглядаюцца розныя формы гульні ў культуры. Ну, а мы ў нашай філасофіі, ў нашай метадалогіі вылучаем некалькі такіх іпастасяў гульні, да? Што ёсць забава. Забава – это калі коцікі гуляюць там з мышкаю ці там з нейкімі шарикамі. І людзі таксама. Вось я люблю, напрыклад, там размаўляючы ці там штосьці думаючы, да, круціць асадку ў руках, там, да, што-небудзь такое. Вось мы забаўляемся, ёсць забава. Ёсць спаборніцтва ці адзінаборства такое, да, вось гульня. Это футбол, это бокс, там. Это і вайна таксама, да. Ёсць гульня, па-ангельску кажуць перформанс. Это калі мы штосьці прадстаўляем, разыгрываем, да, вось спектакль там ці нейкую імпрэзу там і так далей. Ну і ёсць гульня як нейкае відовішча, да, шоу такое. Вось. І ўсё гэта мы называем гульнёй, ці там па-руску ігрой, ці там шпілі там і так далей. Усё это гульні розныя, і калі мы пачынаем гуляць у што-небудзь, да, вось я это самае забаўляюся, то ўсе гэтыя іпастасі гульні, яны прысутнічаюць. І вось вайна – это таксама, ну, адна з праяваў гульні. І мы сёння знаходзімся ў стане вайны, значыць, і гуляем вайну. А раз это гульня, то мы павінны выігрываць. Калі я адказаў на ваше пытанне, во што гуляем? У вайну і гуляем. І самае дрэннае і самае недарэчнае у нашым стаўленні да сённяшняй нашай сітуацыі, што мы адмаўляем сабе ў тым, адмаўляем ад рэчаіснасці. Да? Мы не хочам прызнавацца, што мы ў стане вайны знаходзімся. Мы робім выгляд, што вось мы тут у эміграцыі, што там у Беларусі нейкі там рэжым, і людзі там штосьці вось там паддаюцца прапагандзе, там неяк жывуць там іначай і так далей. Мы ўсе ў стане вайны. І да таго часу, пакуль не ўсвядомім, што мы у стане вайны знаходзімся, мы не зможам выйграць, перамагчы. Калі мы ў стане вайны, ці патрэбны мы быць як ваенная вертыкаль без дэмакратыі, проста падпарадкоўвацца нейкаму лідару, который дае нагады, альбо нашы палітычныя структуры павінны быць дэмакратычнымі? Вельмі слушнае пытанне, вельмі слушная заўвага. І давайте я тады па сутнасці паспрабую адказаць, каб не спрашчаць сітуацыю. Без цэнтралізованага камандавання войны не выігрываюцца, бо вайна выігрываецца праз стратэгію. Доўгатэрміновы план такі, да, які складаецца з маленечкіх там тактычных боек, баёў там і так далей, да? Але вся эта тактыка падпарадкавана адзінай праграме, вось як рухацца да перамогі. І гэта немагчыма без цэнтралізацыі, пэўнай структуры іерархічнай і так далей. Але
это непасрэдна вайна, якая складаецца з розных частак, бо у вайны ёсць тыл. Без тылу, без забеспячэння ресурсамі тых, хто на пярэднім краю ваюе, немагчыма выйграць вайну. І стратэгія ўлічвае ў тым ліку і лагістыку тылавую, там забеспячэнне, это ўсё тылавыя дзеянні і так далей. І калі мы паглядзім на войны, скажем, апошніх 2 стагоддзяў, то войны выигрываются демократичными державами. То бок тымі сацыяльна-палітычнымі структурамі, якія спалучаюць у сабе часовую іерархію, часовае гэта адзінаначалле при таким широким, стабільным дэмакратычным ладзе. Вось паглядзіце, скажем, там Ангельшчына, Злучаныя Штаты Амерыкі, дэмакратычныя краіны у Другой сусветнай вайне супрацьстаялі іерархічнай таталітарнай Германіі і былі хаўруснікамі таксама таталітарнага там Савецкага Саюзу. Але дэмакратычныя краіны клапаціліся пра тое, каб захаваць людзей, каб перамагаць з найменшымі стратамі. І яны выйшлі пераможцамі ў гэтай вайне, захаваўшы прамысловы патэнцыял, свае войскі, свае тэрыторыі, хоць там Ангельшчыну бамбілі там шмат разоў і так далей, і зусім іншыя паводзіны ў вайне таталітарных краінаў, кшталту Савецкага Саюза ці Китая на той момант, які самыя вялікія страты панёс у Другой сусветнай вайны. Яны просто клалі людзей, гналі людзей, і не лічыліся з стратамі, з загінулымі і так далей. І вось кажуць сёння, я не ведаю, але як там насамрэч, бо вайна – это яшчэ заўсёды і інфармацыйная вайна вядзецца. Бакі ў вайне заўсёды хлусяць пра свае страты, свае перамогі, свае выдаткі. Але кажуць, што сёння і Расія так ваюе. Калі яна не мае тэхналагічнай перавагі ў гэтай вайне, то яна не шкадуе сваіх салдат. І Украіна, можа быць, таксама не вельмі добра ставіцца да сваіх байцоў, якія там на перадавой, не заўсёды добра абыходзіцца з ветэранамі, з параненымі там, но там это з-за такого звычайнага украінскага бардака і бюракратычных там хібаў. А вось у Расіі это адбываецца менавіта вось па таталітарных прынцыпах. Яны не шкадуюць ні сваіх людзей, не пільнуюць тых, хто там загінуў, там не заўсёды выплачваюцца там кампенсацыі сем'ям загінуўшых і так далей. І вось гэтае стаўленне да сваіх людзей, да чалавека, яно вельмі адрозніваецца у ваюючых бакоў. Бок, у якім пануе дэмакратыя, усталяваная дэмакратыя, і вось гэта таталітарная краіна, якая кіруецца вся целиком як военная машина, на военным становішчы. І таму, так, у нас шмат недарэчнасцяў у нашай эміграцыі, дзе мы сапраўды прызвычаіліся ўжо жыць сярод дэмакратычных народаў, і самі становімся вельмі дэмакратычнымі, чапляючыся за словы, сварачыся там па поводу розных дробязей. Усё тое, што ўласціва дэмакратыі. Але урэшце рэшт дэмакратычны лад перамагае вось гэтыя жорсткія таталітарныя структуры. Але, зноў нагадаю тое, што казаў спачатку. Каб выйграць вайну, нам трэба кансалідавацца і прыняць адзінаначалле. І калі мы ўзгадаем старажытныя дэмакратыі, рэспубліку рымскую, там дэмакратыю афінскую і так далей, падчас вайны, падчас надзвычайнага становішча яны ўводзілі дыктатуру, падпарадкаванне.
просто разумеючы, што гэта часовы стан. І на гэта трэба ісці як на неабходную меру, калі мы прагнем перамогі. І вось зараз, што нам замінае пабудаваць сістэму, якая пераможа рэжым, гэта вот неразуменне таго, што мы знаходзімся ў стане вайны. Не дыктатура, нам патрэбна стварыць моцную структуру у эміграцыі, да, якая будзе, зможа быць пагрозаю рэжыму, яна зможа быць уплывовай у перамовах з нашымі хаўруснікамі, з Еўразвязам, Злучанымі Штатамі Амерыкі і абавязкова з Украінаю. Нам трэба, каб гэтая структура, моцная, цэнтралізаваная структура уступіла ў перамовы, скажем, з літоўскім урадам, да, і мы маглі, як хаўруснікі, да, зацікаўленыя ў дэмакратычных пераменах у краіне, дзейнічаць разам, а не высветляць там, ці карысны Літве вось гэты наплыў беларускіх мігрантаў, да, і што з імі рабіць, калі яны там пачынаюць закранаць такія чуллівыя пачуцці літоўцаў там, да, вось сваімі прэтэнзіямі там, можа, на Вільню там, ці яшчэ штосьці, да. Усё гэта без цэнтралізацыі нам не высветліць, і мы будзем знаходзіцца ў непаразуменнях і з польскім урадам, і з літоўскім урадам, не зможам вырашаць нават вось такія простыя рэчы, як там, не знаю, уладкаванне мігрантаў, як стаўленне да нашых герояў, якія, ахвяруючы сваім жыццём, едуць ваяваць на Украіну, ну і так далей. Шмат ваенных пытанняў, якія без загадаў, калі хочаце, да, і дысцыплінаванага выканання проста немагчыма дасягнуць. Хто наш вораг? Я бачу, ведаеце, я магу памыляцца, бо я толькі вось 4-й месяц на волі, да, пасля турмы. Але я ўжо бачу нарастаючае непаразуменне паміж тымі беларусамі, якія засталіся па той бок мяжы, і тымі, хто з'ехаў, выкінуты за межы краіны і так далей, расце недавер паміж намі і так далей. Але мы павінны разумець, мы адзін народ, мы беларусы адзін народ. І тыя, хто там, і тыя, хто тут, і нават тыя, хто па розных прагматычных, ці, можа быць, там іншых прычынах зараз падтрымоўваюць рэжым, кажуць, не ўсё так дрэнна. Ну і адна з, дарэчы, прычынаў, чаму я падтрымоўваюць рэжым, яны кажуць, а каб не было вайны. Вось мы, чаму мы падтрымоўваем зараз Лукашенка, бо ён жа ж не дапусціў вайны, уцягвання Беларусі ў вайну. Гэта хусня. Гэта неправда, это значит, што людзі закрываюць вочы на рэчаіснасць. Беларусь у вайне. І наш вораг, насамрэч, гэта арганізаваная злачынная групоўка, якая захапіла нашу дзяржаву і выкарыстоўвае дзяржаўныя інстытуты ў сваіх злачынных мэтах. Мы сёння ў Беларусі не маем дзяржавы. Бо тое, што там у Беларусі адбываецца, это на дзяржаву ніяк не падобна. У розныя часы ў 20 стагоддзі называлася па-рознаму. Там дзесьці хунта, як чорныя палкоўнікі ў Грэцыі, там дзесьці яшчэ, да? Вось бывае так, што дзяржава з яе інстытутамі, структурамі, там, галінамі ўлады захопліваецца злачынцамі. Гэта можа быць адзін дыктатар, гэта можа быць хунта, гэта, па-рознаму это бывае. Так вось сёння беларуская дзяржава недарэчная, там, створаная не вельмі добра уладкаваная, з дрэннай канстытуцыяй, з дрэннымі інстытутамі, але яны былі. В 90-е гады яны пачалі станавіцца, стварацца і так далей. І вось гэта ўсё, а гэта сіла. Гэта войска, гэта грашовая сістэма, гэта там, пошта, тэлеграф, там, все, што там да дзяржавы належыць. Да? Яно сёння захоплена злачынцамі. І гэта наш вораг.
Наш вораг – гэта злачынная групоўка, АПГ, да? Или ёсць яшчэ там назва АПС, арганізаваная злачынная супольнасць. Вось гэта вораг, не дзяржава, не народ, хай сабе ён там, да, і так далей. Гэта вось злачынная групоўка. І дэмаралізацыя тых, хто завербаваны, ці там шантажом, ці страхам, да, з'яўляюцца абаронцамі гэтай злачыннай групіроўкі, наша задача ў той частцы вайны, якая называецца інфармацыйнай вайной, гэта частка любой вайны, да, наша задача дэмаралізаваць прыхільнікаў гэтай злачыннай групіроўкі. Дэмаралізацыя пачынаецца з таго, што падрываецца вера ў іх магутнасць і перамогу. Чаму сілавікі ў 2020 годзе, шмат з іх, хто быў гатовы перайсці на, скажем, наш бок, чаму яны не пайшлі? Бо гэта асобная частка людзей, у іх свае погляды на жыццё, яны адрозніваюцца ад звычайных людзей, абывацелей. Да? Яны прымаюць толькі сілу. Яны заўсёды на баку сілы. І вось да таго часу, пакуль мы не зможам давесці да іх, што сіла на нашым баку, а не на іх, мы не дасягнем мэтаў інфармацыйнай вайны. Мэта інфармацыйнай вайны – это натхненне сваіх і дэмаралізацыя тых, хто на тым баку. Мы пакуль што не робім ні таго, ні другого, не натхняем сябе, сваіх сяброў там, і так далей, бо шмат сварымся, і мы не вядзем гэтай дэмаралізацыі, не праводзім дэмаралізацыю тых. А што галоўным чыннікам можа з'яўляцца да падрыву іх веры ў тое, што яны моцныя? Это тое, што на нашым баку большасць у планетарным маштабе. У Еўропе, ва ўсім свеце нас большасць, і мы больш магутныя. А вось лакальна там, у Расіі, у Беларусі, у сённяшніх межах тэрытарыяльных, да, там, на жаль, пануе вось гэтыя злачынныя групоўкі. Там крэмлёўская, у нас лукашысцкая, да, іх меншасць, яны сапраўды знаходзяцца ў кальцэ ворагаў, і пакуль што яны эксплуатуюць гэту ідэю, кажучы, што ну, а зато мы вось можам пагражаць ядернай зброяй, напрыклад, там і так далей. Пакуль што ім удаецца шмат якім людзям, якія засталіся ў краіне, внушыць, там, замбіраваць іх, да, што яны моцныя, што яны перамагаюць. Відавочна, што Расія праігрывае вайну ва ўкраіне, яны губляюць там шмат жывой сілы, тэхнікі і так далей, прасоўваючыся там, ну, літаральна там на сотні метраў, на кіламетр лініі фронту, але пакуль ім удаецца рабіць выгляд, што яны перамагаюць. Наша задача была б у інфармацыйнай вайне паказваць, што яны праігрываюць, што яны дасягаюць невялічкіх там перавагаў велізарным коштам, непараўнальным тым перавагам, якія яны дасягаюць, і што іх час сканчаецца. Мы не можам сказаць, што ён скончыцца заўтра, але в перспектыве яны ўжо прайгралі ту вайну, бо вайна планавалася як бліцкрыг, да, яны хацелі Кіеў заняць за 3 дня, яны разлічвалі, стаўшы ахвярамі уласнай прапаганды, пуцінская вось гэтая хунта, яны сапраўды думалі, што украінцы прымуць іх бок. Як толькі яны ўводуць войскі, да, украінцы перайдуць на іх бок. Гэтага не адбылося, і менавіта з гэтага моманту, літаральна праз 3 дні лютага 22 года стала відавочна: всё, Расія прайграла. Далей толькі пытанне часу. На жаль, гэты час все яшчэ цягнецца. Вось хутка ўжо 4-й год вайны пойдзе, да, гінуць людзі, шмат людзей.
Все за вось гэтай злачыннай групоўкі ў Крэмлі у нас. І не дай Бог, сёння яшчэ гарячая частка вайны, яна не заўсёды вайна гарячая на фронте там адбываецца. Вайна – это ж такая шматстайная, разнастайная сістэма розных чыннікаў і дачыненняў. Да? Пакуль у Беларусі няма гарячай часткі, няма фронта. Але арэшнік уже ў Крычаве, дронамі уже кіруюць з тэрыторыі Беларусі, і это толькі вытрымка Еўропы, абулія нават, я б сказаў, не вытрымка, это дрэннае слово у дадзеным выпадку. Вытрымка это ў украінцаў, вытрымка гэта ў літоўцаў і палякаў, а вось ва ўсёй Еўропе гэта хутчэй абулія, або безволле, да? Вось толькі это безволле Еўропы і вытрымка украінцаў не дазваляюць ім прызнаць беларускі рэжым ваюючым бокам, ваюючай краінай. Гэта наша постмадэрнісцкая дурная звычка не называть рэчы сваімі імёнамі. На жаль. Чтобы закончить с войной, я одну хвилинку закончил с войной, да. Это ваше отношение до воевод, до полка Калиновского, до тех, кто змагается с русской ордой в горячем стадии войны. А што вы уже другі раз мне это пытанне задаеце, я не вельмі разумею, што я на яго мушу адказаць. Бо я стаўлюся да герояў як да герояў, да людзей, якія проста па іншых прычынах там нейкіх пайшлі ваяваць, як да тых, хто ваюе за мяне, за маю сям'ю, за нашу перамогу, да? Як іначе да іх ставіцца? Да. Я просто не хочу на ўсіх распаўсюджваць вось гэтае стаўленне як да герояў. Да? Не абавязкова на вайне людзі там геройствуюць. Ёсць цэлы шэраг літаратурных твораў, да, якія гавораць пра вайну як пра работу. Это наша работа. Да. Вось есть людзі, якія схільныя да гвалту, якія, для якіх вось гэта, не ведаю, адреналінавае там, да, вось адчуванне там рызыкі, бойкі, да, яно ім вельмі ўласціва як асобам. Да. І іх таксама цягне на вайну. Вось чаму існуюць там иностранный легион у Франции, там, да? Чему звычайно в любым конфликте военным находятся волонтеры-доброахвотники, которые идут на фронт, там, и так далее. Это люди особого ментального, душевного складу. Яны вельмі розныя. Некаторыя ідуць туды, каб пастраляць, адцягнуцца там, да? Не знаю. Думаю, што на расійскім баку сустракаюцца і тыя, якія хацелі б там проста рабаваць, там, да? Марадёрнічаць, так скажем. Всякае бывае. І на абодвых баках фронту ёсць і тыя, і другія. Але пашана і слава менавіта героям. І некалькі маіх сяброў, знаёмых уже паспелі загінуць, на жаль, на гэтай вайне на украінскім баку. Я калісьці на пачатку яшчэ, калі на Донбасе толькі пачалася гэта вайна з Крымам там і так далей, я нават пісаў пра гэта, што вось калі гэта скончыцца, Украіна зноў будзе казаць слава героям, і Украіны будуць героі, якія змагаліся за сваю радзіму, за свабоду і так далей. А ў Расіі герояў не будзе. Бо вось гэтая агрэсіўная, злачынная вайна, яна не прадугледжвае гераізму. Яны могуць раздаваць ордена, там, медалі і так далей, это не героі. А вось сапраўдныя героі, яны за свабоду, за справядлівасць, за сваю краіну. Вось тут героі ёсць. І неважна, атрымаюць яны медалі там, і ордены там, і так далей, але ім вечная слава. А там вечная ганьба. Как як мы не знаем героїв Чеченської війни? Да, да. Питання додати до питання Шипаков, тому що
Зараз есть такая кропка гледжання, что мы у эміграцыі ўжо адарваліся от Беларусі, что мы занадта радыкальныя, что мы не разумеем, что насамрэч адбываецца, і что трэба неяк дамаўляцца з рэжымам, неяк выводзіць яго з-пад ціску, што гэты ціск толькі штурхае яго ў бок Расіі. Напэўна, вы таксама чулі такую кропку гледжання. Цікава, як вы на яе глядзіце? Ну, я не толькі чуў такі пункт гледжання, да? Я нават яго часткова падзяляю. Мы сапраўды адрываемся ад тых, хто застаўся там, і гэта, ведаеце, гэта непазбежна, это аб'ектыўна так. Бо, як бы там ни было, мы живем у свободной части света, у свободной части Европы. А что такое свободная частка? Это тут представлены все, может не все, але большасць з магчымых свабодаў. Мы маем свабоду перасоўвання, мы маем свабоду сходаў, да? Вось, калі б мы сабраліся так, на тым баку мяжы, то шмат хто з нас ужо апынуўся б там у ІВС, СІЗА там і так далей. Да? Там няма свабоды схода. У нас есть свабода слова. Кагосьці могуць не паслухаць там у адным сродку масавай інфармацыі. Ён прыйдзе да павука і павук дасць яму слова там у сваім блогу. Да? Мы можем говорить, мы маем свабоду. Мы маем свабоду веравызнання, мы маем свабоду думкі. Свабоду думкі, правда, не адняць. Я ў турме меў свабоду думкі, да? Але ж быў звязаны па руках і нагах. Я не меў свабоды ні перасоўвання, ні там свободы сходу казаць не прыходзіцца, бо з кім пасадзілі ў камеру, ты не сядзіш там. Да? А вось людзі, якія там, яны не за кратамі, але яны на асобым рэжыме абмежавання ўсіх свабодаў. Да? І гэта не можа не адбівацца на думках, на свядомасці. І тут пачынаюць працаваць псіхалагічныя механізмы. Механизмы психологичной защиты, например. Да? Это калі психологичная защита, она описанная там у психоанализе, у розных там іншых падыходах психіатрычных, але недастаткова, бо у масавай псіхалогіі ёсць свае асабістыя защиты, якія нават час ад часу атрымоўваюць назвы. Напрыклад, напэўна, чулі пра такі стокгольмскі синдром. Да? Это такое скажение рэчаіснасці, калі закладнікі пачынаюць праяўляць сімпатыю да тых, хто іх узяў заклад. І вось змены сацыялагічнай грамадскага меркавання по той бок мяжы ў Беларусі, да, яно можа тлумачыцца ў тым ліку вось гэтай псіхалагічнай защиты кшталту стокгольмскага синдрому, калі людзі пачынаюць сімпатызаваць вось гэтай злачыннай, арганізаванай злачыннай групіроўцы. Падсвядома, то бок яны не кантралююць вось гэтага працэсу падсвядомага, але ж гэта адбываецца. І мы не можам ставіць гэтым людзям у віну гэта, да, вінаваціць іх у гэтым, гэта іх няшчасце. І да гэтага так і трэба ставіцца. Да? Это нашы людзі, нашы суайчыннікі, якія апынуліся ў настолькі нездаровых сацыяльных умовах, што гэта вядзе да скажэння свядомасці, ментальнасці, і нам трэба гэта ўлічваць. Але ж давайте прызнаемся сабе, вось вы задавалі пытанне, да? Ці ў кожнага з нас хватае рэфлексіі, свядомасці вось гэтай акалічнасці ўлічваць. Мы ж чуем нейкія словы, рэагуем на словы як на паролі, да? А ў нас шмат у кожнага сваіх там поглядаў ідэалагічных, светапогляда там і так далей, якое вельмі лёгка закрануць неасцярожным словам. Вось паглядзіце, як это адбывалася з маімі калегамі палітвязнямі. Выйшаў Ціхановскі, сказаў некалькі словаў, напэўна, не маючы на ўвазе таго, што
там ад яго пачулі. І адразу там пачынаецца так званы бульбасрач. Выйшаў Бабарыка, які, напэўна, хацеў, ну, калі ён мае амбіцыі палітычныя, да, застацца на нейкіх лідарскіх пазіцыях і хацеў, каб яго пачулі так, каб, ну, падабацца. Да? Кожны палітык хоча падабацца свайму электарату, сваёй мэтавай групе і так далей. Думаю, што ён не падзяляе шмат з таго, што ён уже нагаварыў. Да? Ну, але это ёсць, і тут уже слова не воробей вылетело, і назад яго не запкнеш. Так что давайте напруживать свое властное меркаванне, свою здольнасць разважаць, ну і так больш талерантна, больш памяркоўна ставіцца нават да памылак, якія мы ўсе робім. Хто без памылак, хто без грэха. Той хай першы кіне камень у Бабарыку, у Ціхановскага, у мяне, калі я штосьці такое сказаў, што камусьці не падабаецца. Хочу еще раз, все-таки хотят услышать люди все, вопрос про переговоры с режимом. Ну, я так понимаю, да? Больш шырока, так само так, про перамовы, але больш шырока, вы допустим, например, кажете, что мы у войне, я згодны с гэтым, але калі я гэта кажу, я часто чую от людей, что я занадто радикальный, что это не так, что войны няма, что такая риторика, это, ну, потому что я не в Беларуси, тому я могу так сказать, это просто канатный воин. Але для меня это видовочно, что Беларусь удзельнічае в войне, потому что, ну, это просто факт. И вот то, что вы кажете, что отмаўляць это, ну, отмаўляць рэчаіснасць просто. Да. Ну, але, ну, гэта кропка гледжання, она не просто у неких людей, а у... Я не хочу называть имены, але у тых, хто ну, як займае некие лидерские позиции в нашей оппозиционной асароддзі. Вот. И тому мне цікаво, ну, что-то можно отказать этим людям, калі отказ на то, что у нас война, гучыць на то, что я занадто радикализовался у Литве, что все не так відавочна, что трэба разумець рэжым, трэба неяк наладжваць контакты з ім. Ну, вы кажете, что гэта ПГ, я згоден з гэтым. І якія контакты, то есть тактычныя нейкія контакты магчыма, але глобальна неяк замірыцца я не бачу як просто. Ну вось, давайте так. Не ведаю, як даўно вы сталі радыкалам, да? Ну, наўрад ці. Радыкаламі не нараджаюцца. Да? Ну, як у тым анекдоце. Там, вы могли б выйти, женщину пытаются замуж за радыкала, да? Заради чего? Так вось, ну, давайте параўнаем вас і мяне там. Да? Мы трохі рознага ўзросту, рознага пакалення. І калі мне кажуць, што я радыкал, я не адмаўляюся, я кажу так, я радыкал. Я радыкалам быў і перабольшыў часта в сваіх выказваннях, ацэнках сітуацыю. Ну, напрыклад, першы раз я назваў лад беларускай дзяржавы фашызмам у 95-м годзе. Калі адбылося збіццё дэпутатаў у Верховным Савеце, да, і іх там та самая забастоўка сидящая там была і так далей. Вось, дэпутаты, народныя абраннікі, абароненыя законам, канстытуцыяй і так далей, яны маюць права на пратэсты, на там і так далей. Да? Вось. А тут адна галіна ўлады, то бок выканаўчая ўлада, якой падпарадкоўваюцца сілавікі, ну, просто гвалціць людзей за іх меркаванне, якое яны адстойваюць ад сваіх выбарцаў. Да? Гэта ўжо фашысцкае дзеянне, аўтарытарнае. Вось чым адрозніваецца, зноў жа мы, калі вяртацца да піраміды этой, да, таталітарны лад дзяржавы ад аўтарытарнага. Былі такія спрэчкі напрыканцы 80-х гадоў і так далей.
Таталітарызм адрозніваецца тым, што ён прэтэндуе на кіраванне думкамі людзей. Вось Оруэлл это вельмі добра апісаў у гэтым рамане 1984 год. Яны, таталітарныя ўладары, мяркуюць, што яны могуць вызначаць думкі людзей, і таму кожнае праяўленне іншадумства – гэта злачынства. Да? Або, як мовай Оруэлла казаць, мысли преступлення, мысли злачынства. Дык вось, людзі ў краіне, у Беларусі, нават калі яны разумеюць і падзяляюць наш з вами радыкальны погляд, да? Яны знаходзяцца ў сітуацыі таталітарнага ціску і не могуць сказаць гэта ўголас. Але гэта ж, свабоду думкі падавіць немагчыма. І тут пачынаюцца вось гэтыя псіхалагічныя механізмы. Да? Чалавек, калі не можа сказаць чагосьці, гэта... Вось я сижу ў турме, да, я агрэсіўна там не правакую і разумею, што гэта ж не добрыя паводзіны. Я маўчу, не правакую там, і так далей. Я пачынаю трохі сябе меней паважаць. Калі гэта дойдзе да пэўнай граніцы, пэўнай мяжы, я магу выбрыкнуць, да? І тады схлапатаць чарговае пакаранне, дадатковыя суткі на ШИЗА і так далей. Навошта мне это трэба? І калі я на это не іду, я начинаю думаць, а можа быць, адміністрацыя не такая ўжо і дрэнная, так, я памаўчу. І вось так адбываецца вось тымі людзьмі, якія ў Беларусі не хочуць прызнавацца сабе ў рэчаіснасці, адмаўляючы вось гэтым не ў радыкалізме, а ў рэчаіснасці. Яны пачынаюць у сваёй свядомасці скажаць рэчаіснасць. А што адбываецца з людзьмі, якія ўспрымаюць свет не так, як ён ёсць, а як вось уяўны свет, ідэалістычны свет, да, ідэалістычным светам замяняюць рэчаіснасць. Гэтыя людзі патрабуюць псіхіятрычнай дапамогі. Давайте ставіцца да нашых суайчыннікаў у Беларусі, што з ім шмат каму патрэбна реабілітацыя. Я не казаў пра суайчыннікаў у Беларусі, у мяне да іх няма пытання. У мяне пытанне да людзей, якія тут, а ва Варшаве, якія тое самае. А тое самае тычыцца шмат каго і нас тут, да? Бо свабода – гэта такая рэч, якая патрабуе сапраўды радыкалізму, а гэты радыкалізм не заўсёды прымальны по псіхічнаму складу для чалавека. І яны таксама патрапляюць у гэтую самую пастку падмены рэчаіснасці уяўным цветам. Да, ёсць такая. Тым больш, што калі мы разумеем эмпатычных людзей. А эмпатычных – это тых, хто мае сяброў, родзічаў на том баку мяжы. І яны разумеюць, што калі іх залічаць у радыкалы тэрарысты, они ж не называюць нас нават радыкаламі, экстрэмістамі, тэрарыстамі. Калі мяне залічаць у тэрарысты, то гэта можа адбіцца на маіх сястры маей, якая там засталася, там яшчэ штосьці такое. І людзі пачынаюць, кіравацца прынцыпам лепш перабздзець, чым недабздзець. І такім чынам адбываецца адмова ад рэчаіснасці. І першае, за што там нам трэба змагацца, гэта вось за свядомасць і нашых тут калегаў, якія ў эміграцыі, і тым больш за тых, хто застаўся там. А я пачынаў з таго, што вы радыкал малодшы за мяне, а я ў гэтым стане жыву вось больш за 30 год ужо. І калі я казаў, што ў Беларусі фашызм, ведаеце, надо мной смяяліся. Калі я першы раз сказаў, што у нас не дзяржава, а дзяржаўная ўлада захоплена злачыннай групоўкай, мне казалі, як жа ж, яны ж абраныя там. Якія абраныя? Дзе вы бачылі дэпутатаў абраных у Беларусі? Яны ўсе прызначаныя, прычым не проста прызначаныя,
да, вось там свабодна прызначаны, там нехта мае ўладу і прызначае кагосьці дэпутатам. Там же адбываецца не так. Выкликают человека и кажуць: вось на тебе компромат, и мы можем тебе зараз посадить у турму за коррупцию, например, и высунуть у депутаты. Пойдешь у депутаты, будешь там пляскать у долоні и голосовать, як трэба. Люди идут на это. И просто, давайте ось сапраўды будем радикалами у думках. Радикалами не тыя, хто ідзе там і лбом там муры пробівае, а радикалами у думках, то бок называть конкретно речи своими именами. Войну войной, да, здраду здрадою, злочинную группировку злочинной группировкой, забойцу забойцей и так далее. А потом уже думать, да, вось мы радикальные у думках. А что робить с этим человеком? Вот кого мы, мы ж с вами-то не забойцы, мы радикалы или не забойцы. Но, слава Богу, и мы живем не по ветхозаветным этим законам, да, что око за око, зуб за зуб и так далее. Да. Мы можем быть, даровать, да, шмат. Помылки можно даровать. Злочинство не треба даровать, а помылки можно, хибы можно даровать там и так далее, да? И мы кажем, мы не будем помстить усім, хто зараз там, не ведаю, носить погоны в Беларусі там, ці яшчэ штосьці, да? Мы хочем уладкаваць краіну так, каб усім там нам было зручно, свободно, и мы не будем никого переследовать, помстить там и так далее, и так далее. Але злочинцы повинны сидеть за кратами, это правда. І вайну трэба скончваць зноў жа перамогай, да, хутчэй мірнымі сродкамі. Таму мне пыталіся пра перамовы. Усе войны, калі яны не скончваюцца знішчэннем боку аднаго з бакоў, да, яны скончваюцца перамовамі. У радыкальным выглядзе это перамовы пра капітуляцыю, а больш-менш мірным, да, при парытэце, да, перамовы пра нейкія кампрамісы. Што вы параіце тым людзям і палітычным структурам, якія з розных мэтаў, можа хто разочараваўся, раз'юшаны, можа хто ставіць сабе такія палітычныя мэты, больш змагаецца з такое ўражанне з'яўляецца. Больш ужо змагаецца з нашымі цэнтральнымі палітычнымі структурамі, напрыклад, офіс альбо НАУ, чым з тым рэжымам. Напрыклад, быў нейкі ход неабыякавых, тут ёсць удзельнікі, хто яны былі. І людзі патрабуюць офіс геть. Вот так, напрыклад. Вельмі пошел такая информация, что геть офис неабыякавых. Давайте не будем это превращать. Не, было такое разуменне, напэўна, у некаторых, да? Вы ж не можете адказваць за інтэрпрэтацыю там, да, таго, як там это чулі. Я таксама шмат што чуў пра гэты сход неабыякавых. Так не, што было, то было, да? Не трэба зноў адмаўляць. Да. Не, вось мяне з маёй партыі вызваленых, да, один чалавек, не буду называць прозвішча, там забаніў там дзесьці ў першыя ж дні ў Фейсбуку, бо ён так далучыўся да таго хору, да, вось там Ціхановскую геть, яны там здраднікі, злачынцы і так далей, і так далей. Казаў, ты ж яшчэ не разабраўся, я вось яшчэ не разабраўся, ты яшчэ не разабраўся, што ты ўжо лезеш в это, ён яшчэ больш радыкал, чым мы з вами. Ён мяне баніць і прыпыняе всякие контакты. Так што інтэрпрэтацыі могуць быць розныя. Вы пытаетесь пра маё стаўленне, да? Я талерантны і памяркоўны ў гэтым сэнсе. Причым, будучи радыкальным у сэнсе называння рэчаў сваімі імёнамі, я пытаюся тады, а хто-небудзь можа замяніць Ціхановскую ў якасці сімвола? Ні ў каго няма таго сімвалічнага капіталу, як у Ціхановскай, да?
Ніхто сёння не можа па ўласнай ініцыятыве сустрэцца з, скажем, прэм'ер-міністрам Нямецчыны ці там прэзідэнтам Літвы ці прэзідэнтам Трампам, давесці да яго там пазіцыю і так далей. Па ўласнай ініцыятыве ніхто з нас не можа. Ціханаўская такую ініцыятыву можа праявіць. Не факт, што там яе прымуць, але ж яна можа праявіць. Больш таго, калі будзе ініцыятыва з таго боку, то ні вас, ні мяне не запросяць на эту сустрэчу і не пацікавяцца нашым з вами меркаваннем, да? А меркаваннем Ціханаўскай пацікавяцца і запрашаюць там. І гэта эксплуатуе Франак Вечорка як вось, ну, кіраўнік, да? Чалавекам, які мае велізарны, самы вялікі сярод беларусаў і замежжа і ўнутры краіны сімвалічным капіталам. Таму давайте выкарыстоўваць гэты наш ресурс, сімвалічны капітал Ціханаўскай, у мірных мэтах, дасягаць добрых мэтаў. Так, яны не маюць улады над нашай апазіцыяй, тут у выгнанні, тым больш у краіне. Да? Улады не маюць, таму не трэба патрабаваць ад іх адказнасці за ўладу. Давайте ушануем тое, што яны робяць, і не будзем патрабаваць ад іх таго, чаго яны не могуць рабіць. З другога боку, давайте шанаваць тых, вось, ну, скажем так, невядомых герояў нашых, да, якія ахвяруюць сваім часам, як валанцёры, ахвяруюць сваімі грошмі, ім не заўсёды хапае, там, не ведаю, на аренду жылля, там, на розныя там яшчэ нейкія патрэбы, да, яны скідваюцца і на палітвязняў, і на там хваробы асобных людзей, на дзяцей, там, калі заклічуць, людзі несуць грошы. Гэта невялікае там можа быць геройства там і так далей, але гэта патрабуе таксама павагі, пашаны, і гэта вельмі цешыць, ну, мяне прынамсі, да, і усяляе ў мяне пэўны аптымізм. Хоць я бачу, наколькі, ну, дрэнныя сёння справы ў нас у апазіцыі цалкам, але, ну, вось тое, што мы трымаемся, свядома трымаемся адзін аднаго, што вось эта апошняя хваля беларускай эміграцыі упершыню стварае сталую дыаспару. Раней жа беларусы з'язджалі з краіны і, ну, проста прападалі сярод іншых народаў, асіміліраваліся і не памяталі, што яны беларусы, там, некаторыя нават уліваліся там у украінскую ці рускую дыаспару там, і так далей. А тут мы раптам апынуўшыся за мяжою, працягваем Беларусь. Мы Беларусь, разам з астатнімі тымі, хто застаўся там. І гэта, я лічу, што гэта ўпершыню у гісторыі. Нешта падобнае было пасля там рэвалюцыі, грамадзянскай вайны, але недоўга. І мы можам не ўтрымаць гэтага. Мы таксама можам асімілявацца, асабліва малодшае пакаленне, нашы дзеткі, якія ў пачатковую школу ходзяць, яны ўжо там апалячыліся, некаторыя літувісуюцца там, ну і так далей. Да? Вось. І такая небяспека расчынення сярод іншых народаў у нас ёсць, але пакуль мы трымаемся. Давайте і мы это самае выкарыстоўваць у мірных мэтах. А што тычыцца палітыкаў, якія сварацца, давайте ніколі не ставіцца да палітыкаў як да ідэальных асобаў. Усе палітыкі эгаісты. Для іх усіх папулярнасць, слава і асабліва улада – это першасныя каштоўнасці. Таму яны будуць змагацца заўсёды адзін з адным. І што нам рабіць з гэтымі эгаістамі, якія рвуцца да ўлады? Да? І тут, знаете, трэба ўзгадаць вось гэтыя першапачатковыя спробы ўтварэння сучасных дзяржаваў у Францыі, Амерыцы, там, ну, і в 19 стагоддзі, што паўставалі. Яны не казалі, што кіраўніцтва трэба аддаваць лепшым людзям. Яны ніколі не думалі, што тыя, хто выбіваецца на паверхню ў палітычным жыцці і ў дзяржаўнай іерархіі, што яны лепшыя за астатніх. Ну, такія ж людзі, з такімі ж хібамі, нават з большымі, чым звычайных людзей. Звычайныя людзі ўсё ж такі, яны сарамлівыя,
сціплыя, да? У іх няма столькі грахоў і хібаў, як у палітыкаў, якія вырываюцца наперад. Бо там трэба і лакцямі штурхацца, там і па галавах часта прайсціся там і так далей. Ім трэба это дараваць. Бо без канкурэнцыі стаць лідерам немагчыма. Але іх трэба трымаць у ежовых рукавіцах. А хто іх можа трымаць у рыжовых рукавіцах? У дэмакратычным уладзе гэта разгалінаванне ўладаў. Выканаўчую ўладу трымае суд, судовая ўлада. Судовую ўладу там кантралюе парламент. Парламент жа кантралюе прэзідэнта і так далей. Да? І яны адзін аднаго стрымліваюць. І галоўнае нам недапушчэнне зла, а не імкненне да там всеагульнага добра. Всеагульнага добра не бывае. А вось зло часам мы можам перапыніць. І тады я кажу заўсёды, галоўным суб'ектам добрага ладу ў краіне, у нацыі з'яўляецца грамадзянская супольнасць. Большая частка народа жыве сваім прыватным жыццём, не трэба уцягваць іх у палітыку без іх уласнага жадання. А актывісты, людзі з актыўнай жыццёвай пазіцыі, грамадзянскай пазіцыі, яны складаюць грамадзянскую супольнасць. І вось мы, як грамадзянская супольнасць, павінны трымаць нашых палітыкаў заўсёды ў алертным стане. І таму крытыка палітыкаў і лідараў – это нармалёвая справа, але справядлівая крытыка. І не трэба патрабаваць ад адных палітычных асобаў, каб яны рабілі тое самае, што робяць другія, а асабліва не палітычныя, напрыклад, а там грамадзянскія актывісты. Да? Ну, журналісту журналістская, слесарю слесарева, а кесарю кесарева. Ад кожнага трэба патрабаваць таго, на што ён пакліканы, на што ён мае пэўныя даручэнні, паўнамоцтвы там і так далей. Давайте пакінем Ціхановскай яе сімвалічны капітал. І не будзем патрабаваць ад яе большага. Да? А Франуку Вечорка даверым ад нашага імя кіраваць гэтым сімвалічным капіталам. Не намі, а гэтым. Да? А ўжо калі нам патрэбна будзе кіраўніцтва, то давайте аб гэтым усур'ёз падумаем. Сапраўды. А хто нам патрэбен у якасці таго, хто працягне руку і скажа: сёння, вось ці там у гэтыя паўгады перед нами стаіць вось такая мэта, давайте напружымся, складзем свае высілкі, дасягнем гэтай мэты, бо без дасягнення гэтай мэты мы не зможам рухацца далей і не зможам дасягнуць таго, што, ну вось я лічу, мэтаю, галоўнаю мэтаю у сярэднетэрміновай перспектыве для нас усіх вяртання. Калі мы хочам вярнуцца ў краіну, мы разумеем, краіна павінна быць свабоднай. Мы не хочам вярнуцца ў турму. Чаму я не пайшоў разам са Статкевічам, не ламануўся туды, да? Бо разумеў, што эта дарога ў турму я больш не хачу. Я калісьці не з'ехаў з краіны, не хацеў з'язджаць, ведаючы рызыку, што мяне могуць пасадзіць. Тады это было для мяне, ну, рацыянальна. А зараз вяртацца ў турму я не хачу, я думаю, ніхто не хоча. І мы хочам вярнуцца ў краіну. Ну, ведаеце, тут таксама трэба рэалістычна ставіцца. Мы не зможам вярнуцца цалкам у свабодную краіну. Свабоднай мы ее можам зрабіць паступова, калі вернемся. А вярнуцца нам проста трэба, ну, или варта, у небяспечную краіну. Калі мы зможам дамагчыся гарантыяў таго, што мы будзем мець там свабоду сходаў і свабоду слова, то мы сможам паўплываць і на электаральныя працэсы, там і на іншыя. Да? Мы не зможам змяніць краіну адсюль. Мы можам выкарыстаць вонкавыя рэсурсы для гэтай змены, але ж каб яе змяніць, нам трэба вярнуцца. І вось калі я кажу, вяртанне – гэта наша сярэднетэрміновая мэта, то давайте вызначымся, а кароткатэрміновыя якія? Ну вось, зноў жа, пабудова моцнай, палітычнай, і калі б гэта было магчыма, я думаю, што пра гэта таксама трэба дбаць і шукаць рэсурсы, і калі хочаце ваеннай сілы, да? Ну, то бок, службы бяспекі, да, некаторых там вось сілавых структураў,
бо без сілы палітычная структура бездзейсна таксама. Так што тут задачаў шмат, а мы ўсё сварымся і ніяк не вырашаем ніводнай маленькай задачы. Можа, вырашэннем маленькай задачы, дасягненнем маленькай мэты, яно адразу не перакульне сітуацыю ў лепшы бок, але ж, як кажуць кітайцы, і дарога ў 1000 лье там, да, пачынаецца з першага кроку. Так, хотів спитати, чому, наприклад, зараз символом не може стати той же Павел Северинець, і він задовго до світу зустрічався і з Білим Клінтоном, поки ще про Світлану ніхто не ведав, і з другими, іншими особами. Ну, щиро кажучи, я не пам'ятаю, як Северинець зустрічався з Білим Клінтоном. Да? Ну, ось один з удзельнікаў сходу, неабыякавых, да, Георгій Дмітрук, аднойчы быў запрошаны на малітоўнае сняданне з Бушам старэйшым, да, і так далей. Ну, але ведаеце, вось гэтыя рытуальныя запрашэнні, ну, ёсць шмат людзей, якія любяць фоткацца з зоркамі, з вялікімі асобамі і так далей, да. І гэта не тое, это не тое, што я казаў пра сімвалічны капітал. У часы прэзідэнцтва Біла Клінтона колькі было гадоў Паўлу Северынцу? Якім ён быў? Ён быў студэнтам, і да, яшчэ толькі далучыўся да маладога фронту. Ён потым стаў лідарам маладога фронту, але ж уже калі Біла Клінтона не было ў Білым доме. Ну, так што тут, ведаеце, не, Павел Северинец выбітны чалавек. Я тут у царкве зараз у Александра Кухты сустрэўся з ім коротка, яшчэ будзем сустракацца, да, і мы спрачаліся вельмі шмат у 19-м, у 20-м годзе. Я думаю, што яшчэ будем спрачацца. Шмат у чым мы можам і схадзіцца, але шмат у чым разыходзімся. І вы ведаеце, вось мэтавую групу, для якой Северинец з'яўляецца безумоўным аўтарытэтам. Яна не такая вялікая, на жаль. Ну, пабольшалось, таму што не зусім апраўданыя чаканні ад палітвязняў, да? Вось паглядзіце, здаецца, Кот Шэры, да, это самае пісаў: вось выйдуць сапраўдныя лідары, там. А чаму яны сапраўдныя? Лідарства сапраўды гэта выігрываецца толькі ў спаборніцтве, да? Я вельмі раю і шчыра зычу Паўлу Северынцу выйграць спаборніцтва, напрыклад, з латушкай. Ну, калі ён набыдзе латушку, ну, чаму не? Да? Але ў нас ёсць нобелаўскі лаўрэат Алесь Беляцкі. А чаму не Беляцкі? Ну і так далей, да? Ну і мы павінны разумець, што прэтэндэнтаў у нас дастаткова. А вось хто з іх зможа выйграць вось гэтую бойку? У вайне ёсць свае маленечкія войны там, да? І паміж прэтэндэнтамі на палітычнае лідарства павінна быць спаборніцтва. Без спаборніцтва проста так прызначыць кагосьці, да, немагчыма. Я хотел сказать у вас про нашу спадщину и наше уявление про себя. Короткое такое отступление. Я последние 3 года занимаюсь тем, что пробую улучшать спадщину в университете. И головное, чему у нас, одна из таких важных думок, чему у нас пробуют научить, что, может быть, нам варто починать давать спадщине помирать, ствараць нейкія умовы іншага падыходу да спадчыны, таму што усе 200 гадоў, сколькі існуюць гэтыя інстытуты захавання, это толькі выключна захаванне і кансервацыя, стварэнне спісаў і ўсяго іншага. А пераходзячы да нас, я хацеў спытаць, мы вельмі часта, так как мы не сформированная нация, у нас нема национальной сведомости, так складывалась история, что мы не поспели ее сформировать. И зараз у пошуках себе як нации мы активно спробуем хапаться за спадщину
наладить мостки с Великим княжеством Литовским, сакрализуем мову, сакрализуем некие традиции и навыки. Як вы ставитеся до гэтага і што вы думаеце пра ролю спадчыны у нашым уяўленні сябе ў думанні на Беларусі бліжэйшыя гады? Ну, вось, фармулюючы пытанне, вы зрабілі амаль караценькую лекцыю пра спадчыну і там розныя чыннікі, звязаныя з гэтай спадчынай. Але ў мяне пытанне да вашай лекцыі, шматлікія пытанні. А хто вам сказаў, што нацыя не сфарміравалася? Вы прыйшлі да гэтага вось, у сваім дыскурсе, у сваім разважанні, даследаванні. Вы можете так гарантаваць і сказаць, зуб даю, нацыя не сфарміравалася. Я не впэўнены ў гэтым, але як это, читаючы некаторыя вашыя працы, у мяне складалася такое ўражанне. Плюс я могу пра гэта сказаць, назіраючы за грамадскім палітычным жыццём Беларусі 2018 года. Нейкі час свайго жыцця я быў актыўным і ір'яным прыхільнікам староннікаў ВКЛ, таго, што толькі вяртанне да гэтых глыбінных каранёў у нас выратуе. Я быў прыхільнікам імперскай ліцвінскай ідэі. А зараз я разумею яе хібнасць. І як это, мне просто непакоіць гэтае пытанне. Так як я гэта бачу, што мы спрабуем закансерваваць нашу мінуўшчыну і дзякуючы гэтаму стварыць сябе, зразумець, хто мы. Но мы ўжо далёка не беларусы, ствараўшыя ДНР, і не беларусы, і зусім не ліцвіны. Таму, як бы, а хто мы? У нас занадта багата розных поглядаў на гэта ва ўсіх беларусаў, зноў жа, і тут, і там, і за мяжой, і ў Беларусі. Ну, разнастайнасць думак – гэта карысная рэч ці гэта хіба? Не, безумоўна. Ну, я да. не адвяргаю, але мне здаецца, у нас няма уяўнай нацыі па Андерсу. Можа быць, я не прав. Ну, так, я скажу, што вы не правы. Да? Але каб гэта патлумачыць, ну, трэба вялікую размову правесці. Да? Я просто тады буду катэгарычна і радыкальна таксама выказвацца. Да? Беларусы сфармаваліся як нацыя, і існуюць як нацыя ўжо там амаль 100 гадоў. І гэта нацыя, шчыра кажучы, мне не падабаецца. І вам таксама, напэўна. Да? Ну, але якія ёсць, такія ёсць. Мы беларусы, у нас ёсць агульная спадчына. І вось альтэрнатыўная Андерсону версія, да, пра ўяўную нацыю, да, это супольнасць людзей, якая мае агульную спадчыну. Тое, з чаго вы пачалі. Да? Не памятаю аўтара гэтай канцэпцыі, ну, але ж не так істотна. І вось, калі, уявіце сабе пра ўяўленне, што мы адмаўляемся ад спадчыны Великага княства Літоўскага. Да? Што гэта не наша. І тады, чаго вартыя нашыя, ну, скажам, развагі пра тое, што мы, беларусы, змагаліся за сваю свабоду, за сваю там, дзяржаву і так далей. Калі мы адмаўляемся ад гэтай спадчыны, то это было не з намі. А што было з намі? А тое, што кажуць, ну, не вельмі адукаваныя, не вельмі свядомыя людзі. Яны кажуць, наш царь Пётр I, там, тое, сёе, ці там наша царіца Катерина II. А калі яны былі нашымі царямі, дзе была, на што распаўсюджвалася ўлада Петра I? Не, ну ён быў там у Гародні, напрыклад, там нейкія пушкі пакінуў, да? Але там быў і Карл XII,
таксама яны хадзілі тут па нашых землях беларускіх па тэрыторыі, скажем, наша, не наша, это там трэба высвятляць пра спадчыну, што тут наша, што не наша, але яны гулялі тады падчас паўночнай вайны, то чаму Карл XII не наш? А Пётр I? А хто быў у нас тады вялікім князем? Нас у пачатковай школе, у сярэдняй школе не вучылі пра гэта, мы не ведаем, да, шмат чаго. Так перад тым, як адмаўляцца ад нейкай спадчыны, давайте даведаемся пра яе. А мы як сябе паводзім, ну, з нашай неадукаванасцю, да? Як у той казцы. Калі вернешся дадому, аддай мне тое, чаго дома не ведаеш. Да? І вось мы аддаем то, чаго не ведаем, то, што не можам шанаваць. А я шаную. Я шаную спробы, там, скажем, Валовіча і Сапегі стварыць статут як першае ўладкаванне беларускай дзяржавы, да? Першае ўладкаванне правоў і свабодаў, хай сабе спачатку шляхцічаў, але не толькі шляхцічаў, але і месцічаў там, і так далей. Да? Я кажу, ну, мае дзеды памяталі некаторыя такія рэчы. Яны з гонарам казалі, наша сям'я ніколі не была прыгоннай. Это моя спадчына. А? Не тое, што я не быў прыгонным. Калі я нарадзіўся, уже не было прыгоннага права, але тое, што мае продкі, якіх я асабіста ведаю, трымаюць гэта ў памяці, гэта моя спадчына. І я не думаю, што нам проста так трэба адмаўляцца ад чагосьці, што мы ведаем як пра спадчыну. Іншая справа, есть такія рэчы, якія ў спадчыне сапраўды трэба адмаўляцца. Вось я ведаю, што шмат хто не любіць чамусьці Светлану Алексеевич, а яна нездарма нобелевскі лаўрэат, яна выдатная пісьменніца і нават яна недрэнны мысляр. Хоць мы шмат у чым разыходзімся і мне шмат што не падабаецца ў яе поглядах, але некаторыя рэчы яна кажа слушна. Мы з вами нашчадкі злачынцаў, забойцаў, НКВДістаў і іх ахвяраў. Мы усе нашчадкі таго, што было з нашым народам, вось, калі, напэўна, яшчэ вашы дзяды былі жывыя, да, і былі не проста жывыя, сведкамі былі ўсіх тых злачынстваў, якія тварыліся. Яны цярпелі гэта. І мы з вами нашчадкі іх. І як з гэтай спадчынай быць? І вось прыходзіць нейкі Шуневіч, памятаеце такое імя? Да? Апранаецца ў гэтую блакітную форму НКВДіста, да, і ён кажа, гэта моя спадчына, я не магу адмаўляцца ад таго, што там было вось раней. А я адмаўляюся ад гэтай спадчыны. Я свядома павінен, як вот з бухгалтерскім такім розбухам, да, сядзець і казаць, вот гэта я атрымаў, ад гэтага я адмаўляюся, это выкідаю, а гэта маё. Я кажу, я беларус, я частка нацыі герояў. Мои героі змагаліся ў атрадах, там Эміліі Платер і за нашу і вашу свабоду. Да? Мои продкі і дзед мой памятаў яшчэ тых, хто быў у тых самых сялянскіх атрадах падчас паўстання 1883 года. Там, да? Яны былі дурныя. Ну, дурныя, это з нашага пункту гледжання, да? Яны думалі, што яны вось спалілі маёнтак там нейкага пана, да, і можна лічыць справу вырашанай. Да, і далей не далучаліся да тых, хто там дзесьці змагаўся там у іншых месцах. Так, яны не разумелі, але гэта таксама моя спадчына. І я павінен неяк рэфлектаваць тое, што браць з сабою, і што, ад чаго адмаўляцца. А гэта адмаўленне адбываецца праз пакаянне. Ну і вось з пакаяннем это асобная рэч. Ведаеце, вельмі часта людзі апантаныя, скажем, нацыянальнай ідэі ў сваём разуменні, да, лічаць нацыю сваю найлепшай заўсёды і надзяляюць яе там самымі лепшымі рысамі, адмаўляючы адмоўныя рысы. Нацыя беларуская працаздольная, талерантная, міралюбівая, там, ну і шмат яшчэ чаго. А это што? Толькі бальшавікі
з Каўказу ці там з Латвіі утваралі гвалт і геноцид, знішчэнне беларускай культуры ў 30-е гады? Не, там таксама былі і беларусы сярод іх. Мы павінны ўзяць адказнасць і за злачынствы, якія рабілі нашыя продкі. І прыняць, што гэта таксама наша спадчына. І гэта спадчына, калі мы адмаўляемся ад гэтай спадчыны, мы можам это не проста сказаць, не, мы не маем да гэтага чынення. Не. Нам трэба прынесці пакаянне, пераменіць розум. Пакаянне, як па-грэцку метаноя, это перамена ума. Нам патрэбен іншы ум, каб паглядзець на гэтыя рэчы. Паглядзець на спадчыну Великае княства і сказаць, Великое княства літоўскае 3 народаў. Правда? Памятаеце? І давайте, калі паміраюць бацькі, то іх дзеці дзеляць гэтую спадчыну. Неяк. Або па справядлівасці, або па тэстаменту, які бацькі пакінулі. Нам, на жаль, тэстаменту вялікія князі Великае княства не пакінулі. Наадварот, мы павінны пакаяцца за тое, што наша магнатэрія, то бок вышэйшы слой арыстакратыі Великае княства літоўскага, беларусы, палякі, літоўцы, неважна, як яны называліся, яны здрадзілі дзяржаве. Здрадзілі і пакінулі Таргавіцкая канфедэрацыя, той, што яны перайшлі на службу пасля апошняга падзелу там, да рускага цара, склалі там чынавенства ў Петербургу там, і так далей. Это былі здраднікі, гэта наша спадчына. Потым неудалыя паўстанні 30-го года, 63-го года, калі ўжо носьбітам дзяржаўнай свядомасці былі не магнаты, вышэйшы слой арыстакратыі, а шляхта, у тым ліку дробная шляхта. Да? Мы атрымалі паразу, не змаглі. І нам трэба і шанаваць герояў, і пакаяцца ў тым, што не змаглі мы тады адстаяць сваю спробу аўтаноміі, дзяржаўнасці і так далей. Мы здрадзілі ўжо потым, зноў, калі носьбітам ідэі дзяржаўнасці і нацыі станавіўся мешчанскі слой, гаражане беларускія. Да? Мы аддалі гаражане іншым народам, гарады іншым народам. Большая частка гарадоў беларускіх была населена габрэйскім насельніцтвам. Яны абасабляліся ад сялянскай нацыі, і стваральнікі ідэалогіі беларускай нацыі стваралі яе як сялянскую, забыўшыся пра класава чуждых шляхцічаў, магнатаў і так далей. Да? І беларусы в вершах Янкі Купалы чаго хацелі? Людзьмі звацца. Колькі можна хацець людзьмі звацца? Давайте забудемся пра гэту мару забітых неадукаваных сялянаў часоў Янкі Купалы і першапачатковай нашай нівы. Мы людзі. Мы уже не хочам людзьмі звацца, давайте будем людзьмі нарэшце. Беларусь ужо урбанізаваная нацыя. Мы гарадскія людзі пераважна. І мы носьбіты гэтай ідэі дзяржаўнасці, нацыянальнай ідэі і так далей, мы змагаемся. Давайте прызнаем памылкі нашых продкаў, пераменім ум і пачнем жыць сучасным жыццём, вырашаць сучасныя задачы, а не шукаць мінулагодні снег, тым больш снег там часоў БНР і так далей. Памятаеце эту ідэю, рамантычна безглуздую ідэю прыняцця грамадзянства БНР у 90-е гады? Напэўна, моладзь не памятае, хто там больш старэйшы, можа, і узгадаюць. Была такая цэлая кампанія прыняццё грамадзянства БНР. Дзе тая БНР? Чаму грамадзянства 100-гадовай даўніны трэба было прынимаць, адмаўляючыся ад прызнання таго, што да, беларусы вось у такім выглядзе на сённяшні дзень. Это вось такая нацыя. Нацыя, як казаў там уже пісьменнік там кіргізскі Чингис Айтматов, да? Нацыя манкуртаў. Так, мы забыліся пра сваіх продкаў, мы забыліся пра сваю спадчыну. Давайте прызнаем гэта, пакаемся і ўспомнім. І хаця б дзяцей сваіх навучым гэтаму. Але
Уже давайте памятаць пра то, што вось гэтыя братнія народы, якім у спадчыну дасталося Вялікае княства Літоўскае, уже яго падзялілі. Нам дасталася тое, што дасталася. Старажытная першая сталіца Вялікага княства дасталася нам. А вось помнікі каралям і князям, яны засталіся літоўцам. Яны тут у Вільні. І тут у Вільні ёсць палацы Радзівілаў, Сапегаў, ёсць вуліца там, Барбары Радзівілавай, там, да? Вуліцы Сапегаў, там, палацы, вуліцы, ўсё гэта. Літоўцы гэта шануюць, а мы кажам, што гэта ж не нашы. Таму мы занядбалі нават тыя рэшткі помнікаў, якія засталіся ад іх у самой Беларусі. І гэта не, ведаеце, это не таму, што это не наша спадчына. І тут нічога імперскага няма. Якая імперія? Што, венгры мараць пра аўстра-венгерскую імперію зараз? Ну не, яны разумныя людзі, разумнейшыя за нас, напэўна. І мы павінны разумнець. І не займацца этой дурнотай, вось была літвіны не сённяшнія, якія тут у эміграцыі, да? А была групоўка літвінаў яшчэ там з даўных часоў у Мінску, у самой Беларусі. Да? Давайте будем называцца не беларусамі, літоўцамі. Ну навошта? Ну, придумывать розную безглуздзіцу можна колькі заўгодна жыць у гэтым уяўным свеце. Не, каб жыць у рэальным свеце, называць рэчы сваімі імінамі, нам патрэбна вось гэтая метаноя. Грахі, назваць нашыя грахі грахамі, наши дасягнення нашымі дасягненнямі, нашу спадчыну, за якую мы несем адказнасць, нашай спадчынай, і не дзяліцца з ёю, з кім попало. Таму давайте, да, і в універсітэце гэта вучыць, бо і вучыцца гэтаму. Адначасова і вывучаць, і вучыцца, бо нам яшчэ з вами вучыць нашых дзяцей, внукаў і нашчадкаў. Спадчына – это не толькі тое, што мы атрымалі ад продкаў, а то яшчэ і тое, што мы нашчадкам пакінем. Калі ёсць што пакідаць? Да, на самом деле, уже у меня было вопросы, и они уже переформировались, пока вы отвечали. Спасибо. Потому что это именно про принятие себя, перестать себя считать, ну, вот такой нацией, скажем так. Ну да, то, что мы говорили о Ахвяру сегодня, ну, в принципе, говорили про людьми зваться, вот про все про это. Я про то, что надо вспомнить о том, что... То есть у меня так повезло, что у меня мои предки, ну, они там и литовцами были, ну, выяснилось, белорусами. Бабушка моя никогда не говорила, что белорусы, они такие трусливые. То есть они, наоборот, они для них... У нас в семье всегда это были белорусы, такие смелые, сильные и чего-то добивающиеся. То есть в этом плане мне повезло. Я хотела сказать другое, раз уже вы все выяснили, прояснили, точнее. Смотрите, вы сказали, что, например, давайте оставим Светлане, офису, ну, их офисная, да? Ну, символічную функцію, які вони добре виконують, і ніхто не може перехопити. Я в нормальных отношениях, то есть у меня нету, я не устраиваю там борьбу, но мне, я помнится, 4 с лишним года белорусы все-таки воспитанные, к сожалению, в таком социальном государстве, они приходили и спрашивали все время офис и структуры, скажите, ну то есть грубо, от того, что мы готовы что-то делать, до того, что называется, а как о нас позаботиться. То есть, ну не то, что как позаботиться, но давайте вы попробуйте вместе с нами решать наши вопросы. И я тут вспомнила, что, извините за голос сегодня, я тут вспомнила, что во времена Литовской республики, ну, не состоявшейся БНР, тем не менее, все, тут Тома Светлого любит рассказывать, я, правда, на него ругаюсь в шутку, когда он говорит, что поначалу, во время Первой мировой войны, были созданы такие, ну вот, общества, которые помогали беженцам, которые помогали. И из этого, и с помощью людям, сформировались будущее государство, ну, то есть будущее правительство. Там с Метоной, да, вот поначалу там было, потом уже они там перешли там в другое место. Но я имею в виду, что так сформировалось, например,
свободная Литовская республика. У белорусов не вышло, но в принципе такая же самая была идея. То есть люди шли, правительства формировались как раз от другого, от заботы о людях. Поэтому, конечно, сейчас никто зачем кому-то там бежать и отнимать что-то у Светланы, что-то еще. Но кто-то должен заниматься заботой, даже не то, что помощь, там деньги выплатил или что-то, а заботой о людях. Потому что 1,5 миллиона людей, ну или там миллион по-разному, да, 1,5 миллиона людей за границей – это наше счастье на сегодняшний момент. Потому что хотим мы или нет, мы уже люди, живущие тут, они вот то, что вы говорите, они переформируют свой мозг. И когда-нибудь эти люди, или их дети, ну то есть я надеюсь, именно еще эти люди, вернутся. Так я видела, как менялась Литва, когда уехало много людей за границу, а потом вернулась. Мы видели, что творилось с Украиной, когда им дали без виз, и они уехали по всей Европе, потом они вернулись, и, скажем так, может быть, благодаря этому они не сдали Киев за 3 дня. Поэтому есть такая ситуация. Кто-то, тогда уж если это не офис, если там не кто-то, кто-то должен на себя взять заботу о людях. И в этом случае, то есть это должно быть, именно забота о людях, а не просто вот вам 1000 евро и живите вы как хотите дальше. А у нас нет на вас времени, потому что мы поехали встречаться там с другими какими-то высшими чинами. Я вот про это, то есть как мы можем, у нас все равно пока люди смотрят на нее и смотрят, когда находятся люди там по ту сторону, они все равно говорят, чего вы вообще здесь ругаете? Света же есть, она же может решить все вопросы. Да какие Света может решить вопросы? Вот Лукашенко, это да. Вот он может решить любые вопросы. У меня, слава богу, тот круг людей, который даже там остался, они все-таки из тех, кто не смотрит в сторону Лукашенко. А скажите, а Науседа решает вопросы У нас парламентская республика. бомжей? Хорошо. А парламент решает эти вопросы? Все-таки есть определенные вещи. Наталья, понимаете, какая вещь? Я однажды только участвовал в выборах в парламент. В 1995 году выдвигался в Верховный Совет тогда 13-го созыва. Я прихожу на собрание избирателей, и мне избиратели говорят, а что ты нам можешь дать? Вот мы за тебя будем голосовать. Зачем мы должны за тебя голосовать? У нас есть проблемы там. Вот канализация в нашем доме на Ангарской испортилась. Ты можешь ее сделать? Я как честный человек говорю, нет, конечно. Это же мэр. Это же другая. Какой мэр? Я в депутаты вообще выдвигался. А приходит рядовой избиратель и говорит, нахрена мне за тебя голосовать, что ты можешь сделать? Вот мэр, да, он сделает. Вот начальник участковой милиции, вот он может хулигана обознать. Я к нему обращаюсь, если хулиганы в подъезде распевают. А ты что можешь сделать? И я в самом деле ничего не могу сделать. И есть популистские кандидаты, которые говорят, да я там то, я там все. Вот смотрите, парламент должен принимать законы, чтобы могли функционировать специализированные фонды, например. Благотворительные организации, гражданские организации, их надо освободить от налогов, помогать волонтерам. Это законодательно-правовым образом может обеспечить парламент. И не надо требовать от депутата, чтобы он чинил тебе эту самую. Что делает Лукашенко сейчас? Он заставил всех чиновников встречаться с людьми. Нахрена? Это популистская мера. Когда приходит бабка, один алкаш и так далее, поговорить раз в месяц с чиновником, который, что-то этой бабке поможет. При всем при том, что в этом районе живет сотни других, 1000 других бабок, которые не пойдут к нему на прием и прочее. Не задача депутата помогать каждой бабке. Задача депутата создать благоприятные условия, чтобы волонтеры, гражданские организации, НГО и так далее, могли беспрепятственно помогать этим бабкам. И не втягивать в это дело других, у которых задача писать законы, принимать их, выслушивать исполнительную власть и вставлять им, если они что-нибудь не то делают, и так далее. Каждый должен заниматься своим делом. Есть стрижак,
есть Ливончик, есть Байсол, Байпол там и так далее, да? Может что-нибудь Тихановская сделать для того, чтобы они беспрепятственно могли помогать другим? Вашей этой самой допомоге, как бы, да, вашему офису. Не то, что они должны вам дать денег. Они должны создать условия, чтобы вы могли рассчитывать на сбор донатов, там, я не знаю, на помочь, там, скажем, поменять приоритеты фондам, куда вы можете написать заявку на грант, там, получить грант и так далее, и так далее. В этом их задача могла бы быть. Могла бы быть, если бы, скажем, они не отбивались постоянно от ответственности за то, за что они не могут нести ответственность. И вот смотрите, вот у нас есть как бы квази исполнительные структуры политические. НАУ. Это вот, как это, национальное антикризисное управление. Типа кабинет исполнительной власти. Теперь создали переходный кабинет. Как он там называется? Да, ПК. Да? Смотрите, от чего стоят вот эти вот исполнительные структуры, если у них нет бюджета? Ну, они точно такие же просители у фондов грантов, да? Как и все остальные. Я могу создать организацию сейчас вот из 3 человек, зарегистрировать ее в Литве. Там, да, у меня даже зарегистрирован здесь фонд Летучего университета до сих пор существует. Как бы, да. Вот, правда, Летучего университета нет, поэтому он бездействует. Я могу написать заявку, получить грант какой-то и так далее. Точно так же живет и Латушка, и Тихановская, и этот переходный кабинет и так далее. А мы начинаем от них требовать то, чего, они такие же, как и мы. Чтобы это не было таким, что нужно сделать? Я вам скажу. Нам нужна не исполнительные вот эти квази-псевдо-кабинетики, как бы министерства. Нам нужно представительство, наше представительство, полномочное представительство, которое обладало бы, делегированным правом от нас назначать вот этих людей. Да? Потому что премьеров ни в одной стране не выбирают и канцлеров. Их назначают либо президент, либо парламент. Да? Есть у нас парламент. Без парламента нашего никаких назначений исполнительных структур быть не может. А мы ведь практически проигнорировали выборы в Координационный совет. Почему? Да потому что мы все знаем, что Координационный совет никакой не парламент. И мы не хотим даже, чтобы он становился парламентом, мы не понимаем, зачем это надо. Поэтому всего лишь 6 тысяч голосов подано было за этих самых выдвиженцев в Координационный совет. И в результате Координационный совет тоже не выполняет свои функции. А если мы наконец поймем, давайте проведем пропаганду, вот следующее, или агитацию, да, вот все вместе сейчас, те, кто понимает. Вот сейчас назначены, или будут назначены где-нибудь на май, да, выборы в Координационный совет. Давайте мы сформируем наше диаспоральное представительство, полномочное. Эти люди не должны обладать властью. Они не должны помогать беженцам. Да? Их задача выслушивать претендентов на политическое лидерство. И если нас не устраивает Тихановская, да, ни вы, ни я, никто, ни Серый кот, ни там еще кто-нибудь не может сменить Тихановскую сейчас. Ни мы ее назначали, ни нам ее снимать. Да? Символический ее капитал держится на тех голосах 2020 года. А это все уже убывает. Скоро она станет чем-то вроде Ивонки Сурвило. Руководителем Рады БНР, которая уже за 100 лет обветшала, настолько, что, в общем, давным-давно было пора, вот как Украинская Рада, да? Рада Украинской Народной Республики в 1992 году передала полномочия Украинской Раде. Мы, опять же, вот по своему невежеству продержали Советский Верховный Совет до 1995 года, и поэтому Ивонке Сурвиле некому было передавать полномочия Эмигрантской Рады, да? И сейчас все еще некогда. Вот если мы изберем Координационный совет, но лучше его назвать там как-то иначе, потому что Координационный совет уже дискредитировано это название своей этой дискуссионной площадкой дурацкой. Да? При этом, голосуя за депутатов, мы даем им полномочия
И они не вправе. Вот захотел – пришел, захотел – вышел из Верховного Совета. Если его избрали, неси бремя до конца. Или не надо было высовываться. Да? А дальше тогда, как бы, если они становятся нашим представительным органом, надо поднимать вопрос о том, что нам не нужно два государственных образования квазигосударственных в эмиграции. Рада БНР должна либо слиться с нашим новым избранным представительным органом, либо передать ему полномочия. Государство в Беларуси может быть одно, а не два. Белорусская Народная Республика, узурпированная этой преступной группировкой Республика Беларусь, и тут у нас, как это, президентша. Вы не лічите, что Да, ну что? наступного скликания, вот это вот выбор сената, это будет так само некое узурпирование, Подожди, что вот, можно? некие Чему? фракции, вот минулый раз вот 78 фракций прошли, да, и так ці інакш кожнай фракции на ключевых посадах были люди, связанные с центром. Тобто это, можно так сказать, вот як ёсць ЛДПБ у Лукашенко, Коммунистическая партия Беларуси, ну, это ж так само особные партии, да, так ці інакш, окромя одной фракции, яка, да, можно так назвать, оппозиционная, да, вот этой вертикальной стороны. А так у всех, там есть Рымашевский, там вот есть некий Беспалов, там, и так 7 с 8 фракций, это вот по всех свои люди. Ну и что? І якби, коли їм передати вот это еще полномочство, мы не ведаем, наколькі гэта празрыста, коли яны і самі, ну, вот это, честно, Нет, так, ну, так, либер и так далее. А что либер? Проголосует. И вот символичную уладу от імя Республики Беларусь неведомым фракциям там. Не, ну глядите, коли вы неадукованный человек, и вы не хотели разбираться, кто есть кто, да? И вы голосовать и шли, там, и голосовали только в той момент, коли там, ну, познакомились с ними, там, отдали свой голос неведомо за кого, ну, это ваша отказность. Это значит, вы лохи. Чему вы перекладаете эту отказность на когось другого, кого обрали там іншие? Бойкот? Ну, знов бойкот. Знов бойкот. Не здавала такая структура. Нет, одна справа бойкот. Да. Вы хочете застаться знов без представництва и знов скардиться на Тихановского? Вы можете отказаться от любого представителя, Да. и вообще лежать на диване, это самый Да. лучший бойкот. Вы хотели задавать. Я хотела сказать, что у Светланы Алексеевич есть такий вираз в одному з інтерв'ю, можливо, не в одному, але один, що я слухала неділя, тому 20 годин, можливо, перед війною, можливо, після початку війни. І вона промовила такий вираз. Білоруси – нація, яка спізнилася. Білоруси – опоздавшая нація. Ну, есть такое, да. Пытаться у вас ваше меркование, ну, як ви цей вираз усприймете і погодитеся, і коли так, то у чим. І яще вельми цікаво почути, у чим кардинально ви, наприклад, не згодні з Светланою Алексеєвич, ну, яка її теза викликає ваше супротистояние, там, супротив, чому? Ну, да, вы маете рацию. То бок я у чымсьці з ёю не могу не пагадзіцца. Вот, прынамсі ў гэтым, да, мы сапраўды спазніліся. Мы спазніліся ў 1918 годзе. Ну, не змаглі, прабачце. Да? Тое, што змаглі, это стварыць вось раду БНР там, да, у выгнанні. Мы не змаглі ў 91 годзе. Ну, ладно, не ў 91-м. У 91-м ўсё ж таки прынялі дэкларацыю незалежнасці, канстытуцыйны акт, да, і абвесцілі незалежнасць сваю. Але ў 92-м годзе нам трэба было правесці парламенцкія выбары і абраць сапраўдны уже незалежны парламент, не савецкі, не па савецкіх законах і не па савецкіх мерках. Да? А мы лічылі, што навошта нам? У нас ёсць Верховны Савет нейкі, мы функцыі яго не разумеем. І тады ніхто не паслухаўся ні Пазняка, ні тых, хто прапанаваў тады распусціць Верховны Савет 12 склікання і абраць новы парламент. Усе краіны гэта зрабілі,
Латышы зрабілі, літоўцы, эстонцы, украінцы, все зрабілі. Беларусы не зрабілі. Ці не спазніліся? Спазніліся ў 92-м годзе. У 96-м годзе у нас павінен адбыцца першы Майдан. 96-й год, импичмент, там, это самое. Мы павінны былі паказаць узор сапраўднай каляровай рэвалюцыі, як іх потом назвалі, да? Но не змаглі, зноў спазніліся. Да? І тады дэпутаты 13-го склікання не дазволілі людзям з плошчы увайсці і заняць будынак Верховного Совета на той момент. Мы ў 20-м годзе спазніліся. Спазніліся з двоеўладдзем, з перамовамі, з установчым сходам. І мы сёння спазняемся, бо калега кажа, што а навошта нам такі парламент, блин? На халеру нам, ну, ввогуле, на халеру збірацца з тым, хто чаго варты, да, каб галасаваць, заслухаць яго, і калі ён штосьці не тое робіць, выклікаць яго як выбаршчыкі і ставіць. Я не казаў, што прадстаўніцтва не павінна быць, але чаму яна павінна быць на дадзены момант? Картынная рада, гэта, на мой погляд, вось, я так, скажем, некалькі десяткаў, нават больше, до сотні, вот ёсць проксі-структур, так, і яны вот чимсьці падобна гэта ўсё на сістэму, якая іграў Лукашенко. Ну, может быть, это из-за того, что люди доўгі час працавалі ў той сістэме, ну, там, хтось в міліцыі, хтось там на дыпламатычных пасадах, чыноўніцкіх, і яны, скажем так, вот сёння в НАУ, завтра там яшчэ дзесь, і так вот за некалькі год, так нават які-небудзь Андрей Швед, что был генпрокурором, он там, ну, в 4-5 структурах был там за 20 год, а тут за несколько год вот, структуру по горизонтали, по вертикали, центр, и картина рада вот на дадзены момент я успеваю просто как одну из вот таких структур, это вот специально, ну, вот для Павла Павловича Ладошко, вот картина рада, вот для этих там умовно... Не, ну почекайте, вы столько лухты наговорили зараз? Нет. Дело в чем? Дело в том, что вы сейчас начинаете какую-то свою личную... Мы пришли послушать человека. Вы, понимаете, вы даете какие-то, ну, там, информацию, которую вы считаете. Ну, философский вопрос в том, что если от вас что-то зависит, то делайте что-то для того, чтобы это изменить. Да? То есть, ну, сделайте что-то, чтобы то, о чем вы говорите, изменилось. Ну да. І головне, ви говорите неправду, насамрэч. Бо вось перасоўванне людзей з разных структураў у розныя структуры – гэта добрая рыса дэмакратыі. Не трэба людзям засиживаться. Это люди набывают досвед, компетенцию, квалификацию в одних месцах, пераносячы яе з сабой у другие месцы и так далей. Але ад структураў, вось у адрозненні ад рэальнасці, рэчаіснасці, якая ёсць, яе вельмі небяспечна і вельмі шкодна, да, замяняць уяўнымі нейкімі там уяўленнямі там ідэальнымі, да? А вось тое, што тычыцца нарматыўных структураў, да іх ставіцца трэба менавіта ідэалістычна. Парламент павінен быць парламентам. Ён павінен адпавядаць норме. Калі вы не можете ці не хочаце знаёміцца з гэтай нормаю, да, і вы прымаеце любую там нейкую структуру, блытаючы там структуры выканаўчай, квазівыканаўчай улады, да, і прадстаўнічай, вы тады, ну, все блытаете, вы тады заблытваете всю ситуацию, вы ствараете такую ситуацию, с которой выйсці немагчыма ніяк. Нам патрэбен прадстаўнічы орган. Прадстаўнічы. І ён адзіны ва ўсёй апазіцыі, ва ўсёй дыаспаре. Это координацыйная рада. Так, яна дрэнная вельмі. Раз она павінна быць, мусіць такой быць, то е трэба такой ствараць. И это наша с вами справа ствараць яе такой, а не скардзіцца на тое, што там іншыя нейкія людзі, якія вам не падабаюцца. Другая часть этого другая часть. Ну, глядзіце, быў выпадак, ну, тут трохі асабістай гісторыі, да?
Аднойчы так здарылася, я сустракаюся са Святланай у аэрапорце. Яна ляціць у Стокгольм, якраз там, ну, напярэдадні этой, да, Нобеля. А я там па нейкіх сваіх справах, і мы там пакуль у этом аэрапорце можам перамовіцца. Яна мне распавядае, што яна атрымае прэмію і створыць клуб Светланы Алексеевич, там, да, и такую форму, где можно будет дискутовать, собираться там представниками, там выбитным людям и так далее. Я ухвалил эту идею, кажу, ну, в Беларуси есть шмат людей, яких варто в такой клуб запрашать там, а она запрашае расейцев. Ну, напевно, выбитную даму, Седакову, потом нейкага это Белковского, кого там еще, Сорокина запрашала. А? Яна ведае расійскую культуру, расійскіх людзей. Яна крутілася сярод выбітных беларускіх людзей. Яна вучаніца Алеся Адамовича. Выбітны чалавек, якога шануюць там вот дзеячы перабудовы. І калі вы памятаеце такога пісьменніка Венечку Ерафеева, да, і ён вымяраў каштоўнасць пісьменнікаў па тым, колькі ён наліў бы водкі, гарэлкі кожнаму з пісьменнікаў, да? І памятаеце, каму ён больш за ўсё, там цэлы стакан пад завязку наліў бы двум пісьменнікам. Васілю Быкаву і Алесю Адамовичу. Расійскія хуліганскія пісьменнікі і то шанавалі нашых выбітных людзей. Да? Светлана Алексеевич сярод іх круцілася. Але ведаеце, як это звычайна бывае, ну, мне не хочется абражаць Светлану. Я яе вельмі шаную і люблю, але вот, ну, незгода, вы спыталіся пра незгоду, я пра гэта і распавядаю. Яна ўспрымала Мінск як, ну, правінцыйны гарадок у рускім свеце. И тому, а ведаете, когда ты живешь у правинцийном городе, ты не можешь распознать гения, скажем, да? То есть, когда он побач с тобой. И он же твой сусед, и он такие, как это самое. И вот я наставник Олесь Адамович, який, ну, выбитный человек, по-своему пристосованец, бо вимушений був жити у советский час і ніяк там працювати і створати щось, да? Але як тільки почалася перебудова, адразу ён пачаў становіцца радыкалам. Там, да, выйшла ўсё тое, што ён хаваў да гэтага часу. А для яе это вот адзін з маіх настаўнікаў, там не вельмі это самае, напэўна, і так далей. І таму яна арыентавалася вось на сталіцу. Яна сталічных людзей ведае, а яна ў Маскве. Это прыкладна так, як першыя урадоўцы незалежнай Беларусі ў 90-е гады. Скасовали Советский Союз, а они жили и все ровно думали, что столица, центр принятия решений там. И они чекали указки из Москвы, что робить. И шли, ну, вслед за москалями, там, да, нават приймаючи некие реформаторские там речи. И вот Светлана Алексеевич пачынае притягивать гэтых москалей у Беларусь, каб яны нас навучили. И я, звычайно, на першыя сустрэчы запрашэнне атрымоўваў. І гэта, здаецца, было з этим Вялковскім, ці як яго там звалі. Чалавек, які прыняў 2 стаканы перад тым, як выйсці размаўляць з публікай. Ну, бо, зноў жа, ён прыехаў у правінцыю расійскую, да? Што з іх возьмеш? Я і так магу там, так далей. Ён нехай тую лухту несе. Светлана, і хтосьці там мадыраваў, здаецца, Юра Даркахрус тады мадыраваў гэтую сустрэчу, сур'ёзныя задаюць яму пытанні. Я разумею, што это лухта поўная там, да, і ён вярзе невядома што. Я стаю замест пытання, я паказваю, што ён несе лухту, ну і штосьці там адбываецца, што не трэба так весці себе з госцем. Там, я кажу, ну я больш не хадок на ваши этой клубы. Ну і сышоў дэманстратыўна з гэтага клубу. Вось гэта моя незгода. Да? Это яе арыентацыя на, скажем, не на сваё. Вось быў такі фестываль у Беларусі, ладзілі незалежныя «Шануй сваё». Да? Ведаеце, каб мы сталі паўнавартнасным, не спазняючымся народам. Мы сталі народам, сталі нацыю. Але каб мы не спазняліся, да, мы павінны, мусім шанаваць сваё.
Хай сабе яно не заўсёды дарэчнае, не заўсёды там, ну, выбітнае, там, добрае, там, да? Нават памылковае, ну, гламурнае тым больш і так далей, да? Калі не будзем шанаваць сваё, то мы ніколі і не вырасцем свайго вартага там сусветнага ўзроўня. А у нас ёсць чым ганарыцца. Ну, хай сабе там, да, мы берем беларускую нацыю, а глядзіце, за апошнія дзесяцігоддзі 2 нобелевскіх лаўрэаты беларусы маюць, а украінцы, а літоўцы. А мы 2 маем. Да? У нас ёсць чым ганарыцца. У нас ёсць выбітныя філосафы, у нас ёсць, ну, выбітны IT-сектор. Там, да? У нас, калі браць ось, приборабудаванне, приборастроение, там, да, точная механіка, у нас ёсць, як Павел Данейка кажа, чэмпіёны ў сваіх галінах у вытворчасці. А мы ўсё себе успрымаем ось як сялянская правінцыйная нейкая нацыя. Мінск сталіца. І нам трэба разбурыць, як пісаў Акудовіч, разбурыць Париж у сваіх галавах і перастаць арыентавацца на гэта. І, як я пісаў ужо, разбурыць Маскву, когда Масква павінна быць разбуранай, таксама ў галавах. Ну, а на сёння ў час вайны не толькі ў галавах. І дамагацца таго, каб Мінск быў сапраўды самастойнай паўнавартаснай сталіцай і паўнавартаснай нацыі беларусы. Мой настаўнік, хоць і это самае, зараз ён савецкі чалавек, ён сканаў, нябожчык уже якраз падчас развалу Саюза, да? Ён казаў звычайна так: нельзя быть первосортным гражданином во второсортной стране. И вот в это время эти самые закомплексованные советские люди аплодировали, сказали: да-да-да, мы второсортная страна. Нет, говорит он, я первосортный гражданин, и страна моя первосортная. Я так ставлюсь, вот это лозунг мой, там, пропанова «Думать Беларусь», и она про это. А? Давайте думать про себе, про полновартностную, першасортную краіну, а? И шанаваць свое. Калі яно не адпавядае, можа, нейкім сусветным стандартам, так давайте подтягивать. Это в наших силах. Володимир Володимирович, дякую велике. Ми собі особисто, мені вельми приємно з вами бачитися особисто, з таким знакомитим чоловіком. Я веду, що час обмежований, я поспробую коротенько спитати. За гэта некалькі гадоў уже, які туди, я так само приходив на шмат мерапрыемстваў, я задавав питання до людей. Пазняк приїжджав, задавав іншим. Мені завжди подавалося, що у нас, як ми вже тут казали, а я хочу доїхати стільки на ютубі до вашого речі, тому що у нас шмат є таких кропкових організацій, да, там, ІНАУ, там, Вінособєда, там, Офіс Собє, гэта Собє. І мені особисто завжди гэта подавалося, що гэта все, як би так, как это сказать, даже по-российскому, может, разорвано, да, или разобщено. Я еще памятаю, с техникума мой наставник по праву казал, что с советских часов была такая штука, да, как «разделяй власть». И вот мне завжди чомусь мне подається так, що все це вот розділено і кому-то це вигідно, да? І ми ніяк не можемо об'єднатися. І якби зараз іде війна, да, велика війна, яку ще не всі сенсують, ну я свою думку виказую. І, наприклад, я розумію, що у сьогоднішній момент ми, білоруси, ми повинні відкинути всі сплечки поміж собою, да, і об'єднатися в одно. И вырашать одну цель. Это то, что мы... Да, одну цель, а потом уже, когда все закончится, уже потом там как бы разбираться поміж собой. Ну, цель вернуться в Украину, в нашу країну, знищити режими і так далі. Але як ви бачите, да, як ми можемо об'єднатися? Тому що, ну, я задавав питання, а відкази я гэтых не чув. Ну, ось як всі ці організації, якби вроді, у нас вроді як у всіх одна думка, одна мара, але ми все одно такі розвалені, да? Якби я відказу на це не почув, тому може ви як-то це бачите, так? Можна зробити. Наприклад, може ви ось можете там взяти на себе таку відказність, я не веду, створити некую таку, як ви казали, організацію, да? І попитатися хоча б це ще об'єднати, щоб ми всі рухалися к одной этой меті. І кожен з нас укладав, ну, свой там особистий некую кропочку, да? Як кажуть, що одна кропля не робить нічого, а мільйони робить океан.
Тому дякую вялікі, калі адкажаце. Пытанняў шмат, ну хаця б на гэта. Дякую. Такое большое питание. Я хочу отказать. Я только не разумею того, як я мушу гэты адказ фармуляваць. Калі я скажу просто без абгрунтавання і аргументацыі тое, што я так маю сказаць, да? Ну, гэта прагучыць неяк невядома як. Ведаеце, тут мне сказано некалькі разоў там компліменты нейкія, да, там, я не прывык да гэтых компліментаў, ніколі не быў там зоркай ці там штосьці, да, але ж я заўсёды быў амбітным чалавекам і часта браўся за задачы, якія так перавышалі мае магчымасці. Часцей за ўсё у мяне нічога не атрымоўвалася, але ж раз ад разу, ну, нешта і атрымоўвалася. І вось зараз я таксама, да, з аднаго боку, я адчуваю сваю адказнасць за тое, што, ну, напэўна, ніхто, акрамя мяне, не зможа зрабіць. Я не хочу займаць пэўныя пасады, мне дастаткова майго месца філосафа і аналітыка, там, і так далей, да. Вось, я хочу гэта месца за сабой і захаваць, і ў ім аставацца. Таму я магу гаварыць з людзьмі, ну так, без дурной канкурэнцыі. З тымі самымі Ватушкай, там, са Светланай, з Франыкам, вось, заўтра збіраюся з Бабарыкам пагаварыць. Ну, яны не абавязаны мяне слухаць. Я раблю прапановы, і я якраз раблю прапановы вот на вырашэнне гэтага пытання. Я хочу сабраць асноўных, ну, скажем так, агрубляючы вось тое, што вы пазначылі як праблему, я скажу, што мы займаемся зараз усе там, нашыя палітычныя лідары, да, тараканнямі бегамі там нейкі, як павукі ў банкі там, да, это самае, все по-свойму все цягнуць, так далей. Вось гэтых павукоў сабраць разам, да, пасадзіць, і як канклаў такі зрабіць, да, як абіраюць папу рымскага, там, напрыклад, да, закрыць, і давайте дамовімся. Бо без таго, каб мы дамовіліся, вы усе, і я з вами разам, хоць і не збіраюся там займаць нейкія пазіцыі, да, мы не вернем даверу. Ну, вось, я тут адказваю, нават трохі наезжаючы, да, адказваю на некаторыя заўвагі, але я ж ведаю, што сёння недавер з боку, ну, шырокага грамадства дыаспаральнага да лідараў, ён вельмі вялікі. І ён толькі будзе павялічвацца, калі мы не парупімся вярнуць гэты давер. Да? А каб яго вярнуць, нам трэба мець дамоўленасць. Прычым дамоўленасць, ну, сур'ёзную, не проста на словах, а на словах, ведаеце, на рытуальных мерапрыемствах, там, канферэнцыю правесці, там, сімпозіум нейкі, там, да, кангрэс, прыйшлі, а там же рытуальныя рэчы, да. Трэба спадабацца публікі, выступіць, там, зрабіць кампліменты там у бок апанента там, і так далей. І там все рытуальна адбываецца. І там немагчыма дамовіцца, і супраца ніяка немагчыма. А вось канклаў, калі нельга выйсці за межы там, пакою, да, пакуль дамова не будзе скрэплена, дасягнутая і скрэпленая нейкімі взаемнымі абавязкамі. Вось я хочу стварыць такую сітуацыю. Я нават маю на гэта грошы. А? Ну, а уже, да, показывать гэты дым, ну, вам, да, тых, хто не будзе удзельнічаць у гэтым канклаве. На жаль, усе не могуць там удзельнічаць, да. Ось. Ну, да, але ну, без падтрымкі, шырокай падтрымкі, я не здолею гэта зрабіць. Я магу толькі прапанаваць. У чаканнях. Вось калі ад Координацыйнай рады, абіраючы яе, нічога не чакаць і не фармуляваць гэтыя чаканні ўслых праз сродкі масавай інфармацыі, праз тое, што ў стрымах там робіць павук, там, ці той самы шэры кот, ці там хтосьці яшчэ, да? Калі не будзе гучаць голас грамадства пра гэта, да? Сукі, дамаўляйцеся. Пакуль не дамовіцеся, нікому з вас ніякага даверу не будзе. Тады, калі яны пачуюць гэта,
Тут уже зноў пачынаецца, ведаеце, такі гандаль своеасаблівы. А што нам за гэта будзе? Ну, раптам мы дамовімся, да? Ну, давайте мы паабяцаем ім дараваць іх памылкі і хібы ў іх выказваннях. Ну, нам патрэбна, каб сярод лідарскага пулу гэтага, да, былі нобелаўскія лаўрэаты. У нас іх два, і хай сабе абодвы будуць. Светлану Алексеевич запрашалі як вясельнага генерала час ад часу. Ну, першую Координацыйную раду яна нібыта ўзначаліла. Ну, не трэба Светлане чагосьці ўзначальваць. І вясельных генералаў нам таксама не трэба, да? Але ў пул там прадстаўнічы тую самую Координацыйную раду, ось як шараговы там дэлегат. Нам добра было б там мець нобелевскую лаўрэатку, ну, і выбітную пісьменніцу і так далей, да? Хай са сваімі поглядамі, хай не заўсёды мы іх падзяляем. Ну і тады, калі яна там пагадзіцца, напрыклад, ось на гэты канклаў, да, і на дасягненне пэўнай згоды з Бабарыкай, з Ціханаўскай, там, не знаю, з Пазняком, там, і так далей, да? Вось тады з нашага боку мы павінны дараваць яе хібы, недарэчныя выказванні там, і так далей. Да? Бо нам трэба дбаць пра будучыню, пра тое, што нам трэба яшчэ дасягнуць, а не ўзгадваць усе былыя памылкі. Грэхі так, у грэхах трэба каяцца. Да? А вось памылкі трэба дараваць. І калі мы не будзем адзін аднаму дараваць некаторыя там недарэчнасці, ну, ведаеце, мы так і будем сварыцца до скончания веку. И Беларусь сгубим. Цалком сгубим. Все, кто сейчас остался в силовых структурах работать, это их осознанный выбор. И они уже понимают, оставаясь там, что они будут делать злочинство. Ну, они прекрасно понимают, что они должны выполнять приказы захватившего власть человека против своего народа. И то есть, работая в силовых структурах на данный момент, они уже де-факто совершают злочинство. Давайте посмотрим. Давайте, если можно, вот еще этот вопрос все-таки, кого будем судить, кого отпустим? Ну, я не маю паўнамоцтваў нават ад першасны працэс, не завяршыўшы дэсаветызацыю, мы нічога не зможам зрабіць. І мы аднойчы, ну, две цэлых такіх канферэнцыі ў летучым універсітэце правялі па дэсаветызацыі. І на першую ж канферэнцыю запрасілі з Нямецчыны гісторыкаў, ад якіх хацелі пачуць, як дэнацыфікацыя. Да? І вось там шмат што павучальнага трэба зрабіць, адтуль вынесці. Да? Дэнацыфікацыя Нямецчыны полторы десятка гадоў. Да? І вось кіраўніцтва Адэнауэра, там, канцлера Эрхарда і так далей, яны не устраивали там охоту на ведьму, там, и так далее, и так далее. Тут трэба таксама разумець, што помста и вось эта охота на полявание на ведьму, да, это горш и больше небяспечна, чым дараванне того, что можно дараваць. Вось ёсць злачынствы, якія немагчыма дараваць. А што рабіць з тымі самымі вертухаямі там у лагерях ці ў турмах, да, якія выконваюць свае абавязкі, так скажем, без энтузіазму. Да? І нават трохі зачыняюць вочы там на штосьці такое. Ну, это так, я для роздуму кажу, да? А вось байка, якую я вот зараз распавяду, яна адбылася са мной у школе, у лагере. Ідзе там часто отряды збирают на лекции, так скажем, да? Ну, такая есть практика выхования нібыта, да, у лагерях и турме. Ну, его збирают нас однойче у клуб на лекцию, и лекция присвященная Нюрнбергскому процессу. Майор, які там праводзіць гэтую лекцию, я его не веду, я там увогуле недолго в лагере там один был. Да, и он, починаючи лекцию, пытается, зараз мы вам покажем фильм про Нюрнбергский процесс. Ці ведаете, кто тут зэков, значит, про Нюрнбергский процесс, что это такое? Ну, я веду. Ну, вот, скажите там,
ведаеце, вось на Нюрнбергскім працэсе асудзілі злачынцаў нямецкіх, але не ўсіх. Некаторых павесілі, іншым там далі меншыя срокі, але галоўная выснова з Нюрнбергскага працэсу яна ў тым, што все людзі ў сваё апраўданне гэтай злачынцы казалі, што яны толькі выконвалі загады. Да? Злачынцы гэта тыя, хто аддавалі гэтыя загады, а яны сапраўдныя чыноўнікі там ці афіцэры, да, яны толькі выконвалі загады. І вось пастанова Нюрнбергскага працэсу, што ніхто не можа быць апраўданы, калі ён выконвае злачынны загад. Я вось гэта сказаў у афіцера, такія трохі вочы, і ззаду некаторыя зэкі, не ўсе, там ёсць з рознай адукацыі зэкі, таксама там папляскае ўдалося. Ну і сапраўды так, шмат хто будзе з іх казаць, а мы толькі выконвалі загад. Ну, і ведаеце, мы ж не будем на усіх стрелять, правда? Ну, у нас есть все равно, я говорю, опять пример Литвы. То есть они все-таки не сделали этого. Конечно. И поглядите, ни у одной краине не было 100% иллюстрации. Ни у одной краине не было вот этой полювання на ведьму. Бо все разумели, коли это распачать, то конца и краю этому не будет. Бо под гэтую марку мы сами начнем становиться злочинцами. А гэта, ведаеце, хтосьці з таких мудрых людей сказал, что не трэба бояться зла як такого. Бояться варта статься часткой зла. Калі мы пойдем на эту поўслівасць и разгорнем охоту, это полювання на ведьму, мы сами станем злочинцами. Ну, на самом деле, я хочу всех нас поздравить с сегодняшним днем, потому что вот в этот период между всеми Рождествами и Новыми годами, это на самом деле такое большое счастье. Еще год назад мы не могли этого представить, могли только мечтать. И я говорю о том, что Вселенная вообще, она знает, когда и что правильно направить и что сделать. Главное, думайте, как это, в том направлении. И все сложится. И придут нужные люди, правильно скажут слово, и у вас там что-то переформатируется в нужный момент. А тем, кто говорит о том, что как-то не забудем, не простим, я всегда говорю, слушайте, я не такая всегда была умная. И я, например, в Чеченскую войну, там, в первую, я как бы не обвиняла там людей в том, что обвинялась. Слушайте, надо уметь слушать, впитывать. Спасибо, что вы на свободе. Спасибо Вселенной. Спасибо вашим близким. Спасибо тем людям, кто боролись за все за это. Да, конечно. И вам, и видите, надарование здольные, сильные, моцные, слабые, здольные только на помсту. И перед тем, як нам все ж таки, да, проявить вот это благодушие такое, да, дарование, нам спочатку треба стать моцными. Покуда мы слабые, ну хотя бы, коли мы не можем одразу набраться, накачаться там и так далее, давайте хотя бы поглядим у той бок. Сядем у той бок, а потом устанем и будем рухаться тут. Становиться моцными.